Дыплом замежнага ўдзельніка Расійскай акадэміі навук атрымаў прафесар Гродзенскага медыцынскага ўніверсітэта Віктар Сняжыцкі. Падзея стала нагодай для візіту дэлегацыі расійскіх калег-акадэмікаў у горад над Нюманам. З удзелам высокіх гасцей ва ўніверсітэце прайшоў урачысты сход і цырымонія ўганравання. Таццяна Грышук раскажа. Віктар Сняжыцкі – заўважная асоба ў медыцынскім свеце. Прафесар Гродзенскага медуніверсітэта, узнагароджаны медалём Францыска Скарыны, з'яўляецца аўтарам звыш 560 навуковых прац, у тым ліку 16 манаграфій і кніг, 12 навучальных дапаможнікаў, 35 патэнтаў. Ён аўтарытэтны настаўнік будучых урачоў. Тытул акадэміка – вышэйшае медыцынскае званне і значная прыступка ў кар'еры, якую Віктар Сняжыцкі дасягнуў дзякуючы асабістым якасцям, працавітасці і велізарнасці. Науковой празе. И Виктор Александрович именно получил одобрение на этих всех стадиях, и поэтому я считаю за честь сегодня на общем этом собрании вручить диплом, вручить золотой значок члена Академии. И мы сейчас ректора послушали, в музее побывали, и поэтому самые добрые расположения по развитию медицинской науки и вузовской школы здесь у вас в Беларуси. Это ученый с мировым именем, который занимается вопросами в целом сердечно-сосудистой патологии, в частности аритмологии. И я думаю, что Российская академия наук сделала правильный выбор. Проголосовал и утвердил Виктора Александровича действительным членом Российской академии наук. Як прагучала на ўрачыстым сходзе, сумесныя праекты будуць садзейнічаць далейшаму плённаму супрацоўніцтву паміж дзвюма краінамі. І стануць яскравым прыкладам у сучаснай гісторыі медыцынскага ўніверсітэта услаўлення Гродзенскай навуковай школы клінічная арытмалогія, як у Беларусі, так і за яе межамі. То направление, которым я занимаюсь, это кардиология, аритмология, оно достаточно перспективное, оно важное, важное для того, чтобы те наработки, которые сотрудники той группы, которую я возглавляю, вошли в практику, и это касается и генетически обусловленных аритмий, это касается кардиомиопатии, вопросом выявления факторов риска внезапной смерти, ее профилактики. Это было и остается актуальным, и еще, конечно же, очень много предстоит сделать. Контакты между нашими учеными Беларуси и России мы будем, безусловно, развивать и расширять. И уже есть предварительные договоренности, что мы в следующем году проведем такую знаковую научную конференцию с участием Академии наук Российской Федерации, Академии наук Республики Беларусь, которая будет посвящена в том числе и юбилейной дате 65-летию создания Гродзенского государственного медицинского университета. Профессор Сняжыцкі – адзіны замежны ўдзельнік РАН па спецыяльнасці кардыялогія. Да слова, ўдзельнікамі Расійскай акадэміі навук становяцца найбуйнейшыя замежныя вучоныя, якія атрымліваюць прызнанне сусветнай навуковай супольнасці. У 2022-м новымі прадстаўнікамі акадэміі сталі ўжо амаль 50 замежных даследчыкаў з гучнымі імёнамі.